вечер, а я сёння мастак. Рыхтую падарунак для дзядулі Дабрадзея. Толькі гэта пакуль што сакрэт. Сам дзядуля пра яго не павінен ведаць. Добрый вечер, Топа. Твоя картина готова? Не-а. Ой же дапытлівы. Ну пачакай. Пакуль праца не скончана, мастак нікому не паказвае. А што гэта за правіло такое? Ніколі пра яго не чуў. А не чуў? Таму што я яго толькі што прыдумаў. Топа, ты хаця б пакажы, што ты малюеш. Набярыся цярплівасці, буслік. Адкажы, гэта будзе пейзаж, нацюрморт ці партрэт? Пейзаж восеньскі. А много табе яшчэ маляваць? Много. А твоя картина будзе фарбамі напісана ці алоўкамі? А я яшчэ не вырашыў. Як? Ты ж мне сказаў, што даўно над карцінай працуеш, а на самой справе не ведаеш, чым ты яе пішаш. Дык у цябе ж чысты ліст. Хто табе дазваляў глядзець? Топа, ты мяне за нос водзіш. На тваёй карціне няма ні адной рысачкі, ні нават кропачкі. Буслік, ну я ж сапраўдны мастак. І па ўсіх правілах сапраўдных мастакоў я чакаю натхнення. Ух ты! Так, ведаеш, як гэта важна? Ну так, прыблізна. І калі я дачакаюся натхнення, тады вазьму ў лапы аловак ці пензель і хутка-хутка дараблю карціну. І даўно ты натхнення чакаеш? З учарашняга дня. А доўга яшчэ чакаць? А вось гэтага я не ведаю. Натхнення можа прыйсці незнарок. Топа, мы ж дамовіліся заўтра раніцай дзядулю ўручыць падарункі. Ты паабяцаў карціну зрабіць, а калі ты натхнення не дачакаешся, наш дзядуля застанецца без падарунка? Не, Буслік, ты не хвалюйся раней часу. Натхнення павінна прыйсці. Я ведаю. А я вось ведаю, што наш любіменькі дзядулечка можа застацца без падарунка. Ой, чуеш? Дзядуля ідзе. Буслік, ты не гавары, што я для яго падарунак рыхтую. Добра, дамовіліся. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Прывітанне, дзядуля. Ой, малюеце? Вельмі добрая справа. Топа малюе. Дакладней, ён пакуль што натхнення чакае. Ой, дзядуля Дабрадзей. Так. А можа, натхнення можна неяк папрасіць прыйсці? А то і Топа даўно сядзіць чакае, але можна чакаць і не дачакацца. Натхненне вельмі дапамагае стварыць добрую карціну ці напісаць прыгожы верш, але і праўда, яно бывае, што можа схавацца і некаторы час не паказвацца. І што тады рабіць? Можна паспрабаваць запрасіць яго да сябе. Салодкага прынесці? У мяне мёд смачны ёсць. Я хутенька за ім збегаю. Пачакай, Топачка, прысмакі можаш прынесці, толькі наўрад ці адразу натхненне з'явіцца. А хіба можна не з'явіцца там, дзе шмат салодкага? Топа, прапаную трошкі па-іншаму падрыхтавацца да сустрэчы з натхненнем. Хутчэй расказвайце, што зрабіць. Топа, ты падумай, што ты хочаш бачыць на сваёй карціне. Топа ведае, што гэта будзе восеньскі пейзаж. Вось і цудоўна. Топа, ты глядзі на свой аркуш і уяўляй восеньскі лес, рэчка, залатое лісце. Ой, прыгожа атрымліваецца. Топа, гэта ж цудоўна. Вось, а цяпер падумай, чым ты будзеш гэтую прыгажосць пераносіць на карціну? Фарбамі ці алоўкамі? І падумай, якія колеры табе спатрэбяцца. Ага. Фарбамі цудоўна атрымаецца. Мне больш жоўтага, аранжавага ды чырвонага спатрэбіцца.
Я нават ведаю, дзе якія дрэвы на маім пейзажы я размяшчу. Ой, мне здаецца, што натхненне ўжо недзе блізка. О, у мяне такое ж уражанне. Ага. Топа, тады чаго ты сядзіш? Давай хутчэй пачынай працаваць. Добра. Толькі, калі ласка, пакуль што не глядзіце, што ў мяне будзе атрымлівацца. Добра, не будзем. Буслік, няхай Топа працуе, а мы не будзем яму перашкаджаць, так? Дзядулечка, як у вас лоўка атрымалася Топа адправіць маляваць? Гэта галоўнае правіла. За любую справу трэба прымацца з добрым настроем. Спачатку ўсё падрыхтаваць, размеркаваць, а пасля ўжо і пачынаць. А калі ты ў добрым настроі, любая, нават самая складаная справа лягчэй ідзе. Ой, і сам не заўважыш, як натхненне прыляціць. І малюнак хутчэй напішацца. Ой, я сам не ведаў, што справа так хутка пойдзе. Ой, а калі цудоўна карціна атрымаецца, захочацца яшчэ адну зрабіць, і другую, і трэцюю. О, абавязкова зраблю. Топа, ты будзеш сваю карціну дапісваць ці разам з намі мультфільм глядзець? Буду маляваць, а вы глядзіце. Ну, тады запрашаем усіх на мультыплікацыйную казку. Вось так. Ой, все, карціна готова. Покажу вам яе заўтра. Я ўжо прыдумаў, што будзе на маім наступным пейзажы. Вось дык мастак. Дзякуй, дзядулечка, што натхненне запрасілі ў госці. Топа, гэта ты сам настроіўся на натхненне, і яно да цябе прыляцела. Толькі давайте зараз мы адкладзем усе карціны, цацкі і пойдзем мыць тварыкі ды чысціць зубкі. Жадаю ўсім маляўнічых сноў. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.